Лепшие спортсмены Беларуси и России по кулявой стрельбе собрались у Бресте. Тут проходит международный турнир памяти Владимира Хатько. Удел у спаборніцтвах приймають каля 120 удзельнікаў. Матэрыял Юрая Печура. Не только молодые спортсмены, а и призеры международных чемпионатов, удзельники олимпийских гульняў, сярод удзельнікаў гэтых спаборніцтваў у Бресте. Сярод их и добра вядомы аматарам гэтага виду спорту олимпиец Илья Чергейко. Это очень интересный финал, который так немножко добавляет такого адреналина, немножко удачи. Естественно, здесь может выиграть и слабейший, и сильнейший. Это более зрелищно для народа, очень интересно. Вот этим этот турнир их не привлекает. Брэсцкі стралковы цір областной школы вышэйшага майстэрства дазваляе праводзіць спаборніцтвы самага высокага ўзроўню. Тут створаны ўсе ўмовы для трэніровак і выканання практыкаванняў, а тэхнічнае абсталяванне і спецыяльная апаратура дакладна сочыць за вынікам стральбы кожнага ўдзельніка. Акрамя спрыяльных умоў для правядзення спаборніцтваў, спартсмены тут маюць магчымасць не толькі паказаць свае здольнасці, а і выканаць спартыўныя нарматывы нават да звання майстар спорту. Перед последним финальным этапом Кубка Республики Беларусь и первенства, такой старт, проверка себя еще, выявление лучших. Соревнований не так уже много, так что вот этот турнир очень кстати. Поспехи ў гэтым відзе спорту ў моладзі вобласці і ў цэлым рэспублікі даволі значныя. Многія прыйшлі займацца кулявой стральбой сур'ёзна і надоўга. Але ж ветэраны спорту, да прыкладу удзельнік алімпійскіх гульняў і гэтых спаборніцтваў у Брэсце Юрый Долгополов, мае свой погляд на далейшую папулярызацыю і развіццё кулявой стральбы як віду спорту. Молодежь у нас есть, но жалко, что мало. Вы сами знаете, что сейчас почему-то спорт меньше стал пользоваться популярностью, чем ранее. Там дети будут играть в компьютер, а не там на какие-то арены. Хотелось бы, чтобы дети все больше и больше приходили в секции. Завершыцца міжнародны турнір памяці былога дырэктара областной школы вышэйшага спартыўнага майстэрства Владимира Хатько 13 кастрычніка.